Добрый день, поважаныя гости! Мы вітаем вас у музейным пакоі Радонскай школы-інтэрната. Гісторыя школы – гэта гісторыя жыцця людзей, якія аддалі свае сілы, веды, уменні народскай школы на выхаванне пакаленняў вучняў. Іхныя імёны павінны захавацца не толькі на паперы, але і ў сэрцы кожнага з нас. Наш музейны пакой носіць імя таленавітага настаўніка, цудоўнага чалавека, першага дырэктара нашай школы Івана Андрэевича Котова. Іван Андрэевич нарадзіўся 25 верасня 1918 года ў вёсцы Гарушкі Полацкага района Віцебскай вобласці у сялянскай сям'і. У 1935 годзе ён скончыў Юравіцкую сямігадовую школу. Затым у 1935 годзе закончыў Полацкае педагагічнае вучылішча. У Ветрынскім раёне Іван Андрэевич сустрэў сваё каханне, будучую жонку Яковлю Александру Мікалаевну. Тут показаны ўласныя рэчы Яковлі Александры Мікалаевны. Вайна прымусіла Івана Андрэевича пакінуць падручнікі і ўзяцца за зброю. Котов трапляе ў родную вёску Залессе і становіцца адным з арганізатараў падпольнай патрыятычнай групы пад назвай Залессе. Иван Андреевич Котов узнагароджены орденом Красной Звезды, медалем за отвагу, партизан Великой Отечественной войны, другой ступени и інших. Успаміны Івана Андрэевича стали матэрыяламі на уроках гісторыі і пазакласных мерапрыемствах. 6 сакавіка 1963 года с Министерства СССР пришел заказ о призначении Ивана Андреевича директором Радонской школы-интерната. У дзень нараджэння Івана Андрэевича у школе праводзіцца дзень памяці. Выхаванцы сустракаюцца з роднымі, з людзьмі, якія ведалі Івана Андрэевича, а на пазакласных мерапрыемствах успамінаецца яго жыццёвы шлях. У кастрычніку 1963 года у школу приехали першыя вучні, выхаванцы Варшавскага дзіцячага дома, 75 хлопчиков и девчонок. На конец года уже 270 детей называли себе выхованцами Радонской школы-интерната. Совместной працей вучні, выхователи и наставники сделали школу больше турной и по-домашнему теплой. И теперь, когда вучні в черговый раз бывают у музейном покое и докранаются до истории школы, у них появляется желание покинуть и свой след у этой истории добрыми справами и учинками. На працягу існавання Радонскай школы-інтэрната пасаду дырэктара займалі Сулюжыцкі Юрый Казімірович, Селюжыцкі Іван Мікалаевич, Драбашэўская Валентина Анатольевна. Яны былі выдатнымі кіраўнікамі, таленавітымі педагогамі, а побач з імі працавалі людзі, якія шмат гадоў свайго жыцця аддалі рабоце ў нашай школе. Сярод іх настаўнікі, бібліятэкары, тэхработнікі. Калектыў работнікаў быў актыўны і творчы. Ён прымаў удзел у розных спаборніцтвах і конкурсах мастацкай самадзейнасці. Тут знаходзяцца ганаровыя граматы, якімі былі ўзнагароджаныя за добрасумленную працу работнікі нашай школы. И теперь, протягиваючи эту традицию, коллектив наставников совместно с вучнями принимает удел у спаборництвах районных и областных, займая призовые места, завоевывая гоноровые дипломы и грамоты. Як і шмат гадоў назад, так і ў цяперашні час вучні нашай школы з задавальненнем удзельнічаюць у розных спартыўных спаборніцтвах. У час экскурсій наведваюць розныя памятныя месцы як роднай Беларусі, так і бліжэйшага замежжа. У школе замацавалася добрая традыцыя кожны год праводзіць свята «Вітаем вас, выпускники». У будучым плануем оформить стенд, присвечаны выпускникам, якія проявили себя добрыми учинками, добрыми специалистами ў профессии и являются гонором нашей школы. Яны станут наглядным прыкладам для ўсіх выхаванцаў. Тут усё перамяшалася: дзяцінства і сталасць, юнацтва і романтика, навука і мастацтва, мары і рэальнае жыццё. У гэтай хаце радасць і слёзы, сустрэчы і развітанні. У 2003 годзе у сувязі з 40-годдзям школе было присвоено імя Івана Андрэевича Котова.
На гэтым фотаздымку бачым урачысты момант атрымання шыльды з новай назвы школы. Дзякуючы Віктору Вікторовичу наладжваецца цеснае супрацоўніцтва з нашымі шматлікімі шэфамі. Сярод іх італьянскія і нямецкія асацыяцыі. Яны аказваюць нам дабрачынную спонсарскую дапамогу. Дзякуючы ім мы можам дакрануцца да новай невядомай культуры, убачыць новыя мясціны, а таксама унесці частичку беларускай культуры ў іх жыццё. На гэтым наша аглядная экскурсія закончана. Дзякуй за ўвагу.